Так, думаю, в гэтай хаце можна пажывіцца. Жанчына, адчапіцеся, я вас не ведаю. Вам мяне так проста не ўзяць, у мяне ёсць парабеллум. Стоп. Стаміліся паміраць падчас зомбі-апакаліпсіса, скарыстайцеся кіраўніцтвам па выжыванні ад рудзі. Адно з правіл гэтага кіраўніцтва гаворыць «глядзі па баках». Тады бы, магчыма, гэты небарака заўважыў ланцуг зомбі, які ціхенька поўз за ім. Тэлефануйце прама зараз і ў дадатак да кіраўніцтва атрымаеце вось гэта пластыкавае вядро амаль без дзірак, каб збіраць дажджавую ваду. Праект Zomboid выйшаў у ранні доступ даўно, вельмі даўно, яшчэ калі валасы на вашай макушцы былі не сівыя, ці проста яшчэ былі, аж у 2013 годзе. На секунду, гэта не нядаўна, як можа падацца, а болей за 10 гадоў таму. Выжыванне падчас зомбі-апакаліпсісу з падрабязнымі магчымасцямі па стварэнні рыштунку, сховішча і зброю ўразіла многіх. І вось цяпер я нарэшце вырашыў праз столькі гадоў сам паглядзець і вам паказаць, што такое праект Zomboid. Ну і навучу вас, як выжываць з дапамогай кіраўніцтва па выжыванні ад рудзі, напісанае, як любая тэхніка бяспекі, крывёю. Вядома, пасля праходжання навучання і спробы паторкацца пару разоў на простых узроўнях было прынята валявое рашэнне ісці адразу на выжыванне і паглядзець, як выглядае зомбі-апакаліпсіс ва ўсёй сваёй прыгажосці. Пакуль чорт разабрацца, якая тут розніца паміж гарадамі. З выбарам прафесій тая ж гісторыя, перавагі ва ўсіх неблагія, але якія сапраўды карысныя, у перспектыве не разабрацца. Таму возьму доктара, бо ўмець перавязаць раны лепш, чым не ўмець. Глядзі, як ведалі, адразу далі дзядзьку з барадой, таму тут нічога не змяняем. Ну, да пачнецца выжывалава. Не будзем марнаваць ні секунды, бо трэба, напэўна, некуды бегчы, рабіць самастрэлы, тачыць калы і рыхтаваць пасткі на вавёрак. З табзіка можна нават папіць вады. Прыкольна. Не думаю, што нехта ў такі час нас асудзіць. Тым болей, калі табзік не абы-які, а вытанчаны. Рондалі, лопаткі, чайнік, слоік, запалкі. Без іх ніякае выжыванне не можа так называцца. Мы бяром. Халера, адразу джекпот з некалькіх ножоў. Дзякуй Богу, не трэба будзе з навостраным алоўкам на зомбі кідацца ў смяротную апошнюю атаку. Да гэтага ўсяго мне трэба яшчэ адзін грузавік з коламі, піламі і адбойнікам наперадзе, і да знішчэння мерцвякоў я гатовы амаль цалкам. Зараз як выйду ў двор, ды як парэжу пару зомбакоў, каб іншым было не панадна. Сустракай свет новага героя. Гэта акно. Сустракай свет новага героя. Так, дзе зомбі? Што гэта за апакаліпсіс без мерцвякоў? Нарэшце, першая ахвяра беспаваротна змененай рэчаіснасці. Зойдзем з параднага. Правіла нумар 1. Зачыняйце дзверы. Каб не толькі мерцвякі, але і жывая свалата не ўвайшлі без супраціву. Цікава, можна нават разабраць дзверы прама вось тут, на завесах. Праўда, трэба адпаведны інструмент. А ці можна што з гномам зарабіць? Нічога. Затое можна капаць зямлю рукамі. Навошта? Прыйдзецца ўсё ж праз акно лезці. Правіла нумар 2. Замыкайце не толькі дзверы, але і вокны. Мамзель, я ж да вас ужо зайшоў, навошта вы праз акно ад мяне ўцякаеце? А вось і раўнівы муж з'явіўся. Добра, што на пачатку я абшарыў кухню на наяўнасць вострага цесака. Паглядзім, што ёсць у трупа. Узяць. Я сапраўды толькі што паклаў труп сабе ў куды? Кішэнь? Вярну лепей назад. Але запішу сабе ідэю праверыць, ці не палічыць зомбакі мяне за свайго, калі насіць труп з сабой. Нешта падобнае ў кіно было. А вось штаны з дзядзькі я здыму. І пярсцёнак. Не асуджайце мяне, гэта увасабленне рудзі барахольшчык. Доктар барахольшчык. Жанчына, спыніцеся. Колькі вас тут яшчэ пахавалася па кутах? А можна жаночыя рэчы апранаць? Паўтараю, гэтага рудзі не трэба асуджаць. Ён не толькі барахольшчык, але і эксперыментатар. Я там знізу бачыў гараж, там можа быць штосьці карыснае. Так, давайте спачатку гэтую зомбачку вырубім. А ты адкуль узяўся? Адчапіся, я не смачны. Правіла нумар 3. Жаночыя спадніцы не падрыхтаваны для забегаў. Так бясслаўна памёр рудзі нумар 1. Другога рудзі запішам таксама ў дактары. Давайте паглядзім карту. Каб паставіць меткі, трэба сапраўдны аловак ці ручка. Ну, гэта ў хаце я павінен знайсці. Цяпер можна мужскія прычындалы маляваць. Адзначым нашу халупу. Халера, на гэты раз ніводнага ножа на кухні. Я прадукты пальцам рэзаў ці што? Ну, у гаражы хоць малаток ёсць, і тое добра. Баця ўзяў у гаражы малаток і падымаецца па лесвіцы наверх. Чыста пачатак фільма жахаў. Так, лічу, варта апрануць пад штаны калготкі ў сетачку. Іншым не бачна, а мне прыемна. Пальчаткі, курцец модны, заплечнік вялікі. Нейкі я матулін выжывальшчык, пакуль марадзёру толькі сваю хату. Колькі ў мяне тут пакояў?
2 туалеты? Я што, айцішнік? Охо, я ўсё ж хутчэй наркагандляр. Адкуль у мяне тут вінтоўка з патронамі? Цяпер можна з вокнаў па зомбі паляваць цалкам для сябе бяспечна. Пайду паспрабую. Шыбы выбіваць не буду, ўсё ж такі свае. А вось і першая птушка. Так, я трапіў ці не? Здаецца, я толькі шуму нарабіў. Правіло нумар 4. Страляйце толькі ў крайнім выпадку, бо на шум збягуцца зомбі з усёй акругі. А ну, сяброўка, атрымай зарад. Халера, я, здаецца, зусім пацэліць не магу. Можа, скіла не хапае? Ай, малаточак, ратуй! Крывавая гульня, канешне. О, я ж мінулы раз думаў, можа, калі насіць труп з сабой, дык зомбакі не будуць чапляцца. Пакладу ў кішэнь. Ты як гэтымі аптэчкамі карыстацца? А то ў мяне крывацёк ад сяброўкі. А ты адкуль тут, халера, каб цябе? Невялікі дадатак да правіл нумар 1. Труп зомбі на вашых руках не адпудзіць іншых зомбі. Ах, толькі ж палеры запэцкалі. Сваю хату абчысціў, пара і да чужых схадзіць. Праўда, незадаволеныя маімі намерамі суседзі вырашылі фарсіраваць нашыя з імі стасункі. З адным біцца малатком можна, а вось з 2-3 цяжкавата, так што лепей даць па пятках. Правіло нумар 5. Біцца з натоўпам вельмі кепская ідэя. Охо-хо-хо, нешта я зусім крывёй ва ўсе бакі пырскаю. Немагчыма болей ігнараваць паведамленні пра стан майго здароўя, нешта трэба зарабіць. О, у мяне нават атрымалася з аптэчкі неяк дастаць пластыр, нават і заляпіць одну ваву. Ну, не цалкам вылечыўся, але, здаецца, перастаў пырскаць. Да чапіцеся вы ад мяне, вы ж нават тут не жывяце, адкуль столькі агрэсіі? Халера, гэта я добра зайшоў. Цэлая двуствольная стрэльба і пачак патронаў. Я магу спілаваць ствол? Гэта таму, што я пілу дагэтуль узяў? Прыкольна. Цяпер у мяне сапраўдны абрэз. З гэтага, я думаю, прасцей будзе папасці па зомбі. Праўда, не зусім зразумела, недзе нармальна залятае, недзе фігова. Можа, справа, што ў цемры страляць хрэнова. Ну, можа, я не перамагу гэту заразу, але прарэдзіў шэрагі каля хаты няблага. Блін, былі б патроны, я б яшчэ пастраляў, але прыйдзецца далей памахаць малаточкам. А вось і доставачка капелюша, заказаў сабе на Вайлдберрісе. Рывервудскі рэйнджер. Часопіс электронікі навучыць мяне рабіць пульты дыстанцыйнага кіравання. Вау, а можна адразу кібаргаў-забойцаў лепш зарабіць. А, дык гэта ўсе мае рэцэпты? А чаго я раней сюды не націскаў? Магу вопратку на анучы драць, палку нейкую вытачыць. Мне такая зброя трэба. А, гэта нейкі проста кей, няма шкалы пашкоджання. Блін, бескарысная штука. Кніга па збіральніцтве. Адрозніваць карысныя ягадкі і карынчыкі ў свеце, дзе хутка попсуецца ўся ежа, навык патрэбны. 200 старонак і так доўга чытае? Не дзіва, што людзі зараз тык-токі глядзяць. Пофіг на вучобу, лепей пайду вінца ў сандалю. Сапраўдная дзіда. Цяпер зомбакоў можна нашампурваць па некалькі штук за раз. Калі знайду і застужку, на яе канец магчыма нават прамацаваць які нож ці цясак. Такое выжыванне мне падабаецца. А бурбонам, якія прыхапіў у шафе з віном, можна прадэзінфікаваць анучы і зрабіць нармальную перавязку. Я карацей разабраўся ў гульні. Цяпер можна пашукаць нават дзе і адпачыць пасля цяжкага працоўнага дня. Так, тётка, у меня шляпа зляцела ад нечаканасці. Нешта дзіда не такая карысная, як я ўяўляў. Яшчэ і паламалася напрыканцы. Так, пазначаю, дзе я пакалупаўся, адна нейкая галата жыве. Гэтыя машынкі не выглядаюць, як тыя, на якіх можна ездзіць. Капец, гэта што за сімулятар аўтамеханіка? Нічога зрабіць не магу, ну хоць акумулятар падрэжу. Нейкі не зомбі-апакаліпсіс, а сапраўдны Silent Hill. Мне здаецца, я пайшоў некуды не туды. Так, трэба вяртацца да хат, а то ў лесе я пакуль, здаецца, не супер гатовы жыць. У мяне нават для гэтага 4слойнай туалетнай паперы няма. Тётка, я тут просто гуляў, ідзіце сваёй дарогай. 2 супраць 1 ўжо не сумленна. Не трэба мне ваш рэфлейм, адчапіцеся. Не, маёй маці не трэба нявестка, ідзіце да іншых прыставайце. А, дзелкі, што ж вы робіце? Рудзі нумар 2 стаў ахвярай занадта ўзбуджаных жанчын. Правіло нумар 6. Жанчыны-зомбі такія ж небяспечныя, як і мужчыны. Трэці Рудзі перарадзіўся як пажарны з адпаведна шырокімі абароннымі штанамі. Не зразумеў? Зразумеў. Дык адзнакі на карце застаюцца? То бок гэта ўсё працягваецца адзін таймлайн. Дык гэта атрымліваецца, я магу знайсці Рудзі 1 і 2 недзе на вуліцах горада. Афігеть! Дык трэба знайсці другога, я памятаю, дзе я памёр, ды забраць увесь карысны лут. Чаго па хатах лазіць, калі недзе павольна ходзіць маленькі склад з матэрыяламі і зброяй. Ахрэнеть, сапраўды, глядзіце. Вунь телепаецца Рудзі нумар 2 з вялікім заплечнікам. Гэта спроба выжыць амаль не скончылася ледзь пачаўшыся. Здаецца, паміраць трэба недзе ў меншым атачэнні зомбі, каб можна было перадаць свае пажыткі наступнаму. Наматаем на вуз.
Халера, пагрызлі мяне, будь здароў. Трэба пашукаць адзенне па шафах, каб падраць яго на анучы. Правіла нумар 7. Заўсёды будь гатовы, адчыняючы незнаёмыя дзверы. Нешта з кожнай бойкай маё здароўе ўсё горш і горш. Як бы не хацелася, але трэба памятаць пра правіла нумар 3. Ніякіх спадніц. Ідэя. Калі тут як бы пераносіцца прагрэс, дык я магу ствараць хованкі для сябе наступнага. Галоўнае не паміраць у натоўпе монстраў. Прама зараз я добра пакоцаны, а вось наступны Рудзі зможа скарыстацца тым, што я знайшоў. Адзначым месца з хабарам на карце, ды адыдзем падалі ад хаты, адцягнуўшы зомбі. Правіла нумар 8. У сапраўдным жыцці такое не працуе. Лепш не памірайце. Рудзі нумар 4 зноў стаў доктарам. Бо, як паказала практыка, з пажарных лекар ніякі. Ім бы толькі за шлангі трымацца. Добрая навіна, што мы даволі блізка ад схованкі, і прама зараз пайду глядзець, ці сапраўды захоўваюцца прадметы. Карта Ріверсайда, агонь. Цікава, трэба будзе праверыць, ці захаваецца з наступным чалавекам. Кавось і схованка. Зараз і даведаемся, як працуе, здаецца, галоўная гульнявая механіка. Бо на гэтым па логіцы можа трымацца ўвесь працэс развіцця. Не пачынаць жа кожны забег з нулём рэсурсаў. Ды хто пазачыняў усе дзверы з вокнамі? Глядзіце, яно захавалася, халера. Вось ён ключ да гульні, персанажы, што аднаўляюцца, і рэсурсы, якія перадаюцца наперад. Ну, цяпер я гатовы. Гатовы перайсці на новы ўзровень марадзёрства. Царква даволі пустая, толькі купка агрэсіўных прыхажан. Ну, гэтых абрабавалі яшчэ да апакаліпсіса. Вельмі хочацца завесці машынку, але гляджу, што калі яна нават няблага выглядае, але паліва проста няма, неўводнай. Імаверна, трэба каністра і насмактаць ідзе ў іншым месцы. Ой-ой-ой, а ну пайшлі ад мяне. Эй, я ж тут выйшаў на пераможны забег. Я нават не паспеў схаваць рыштунак. Чорт, я занадта цяжкі, каб бегчы. Правіла нумар 9. Трымай сябе ў форме, каб збегчы ў любы момант. Рудзі нумар 5 будзе цасляром, бо чаму не, і жанчынай. Я чалавек прагрэсіўны, не бачу праблемы. Хай яна пражыве доўгае і шчаслівае жыццё. Алло, што тут адбываецца? Пусціце, не чапайце, клётыя сексісты! Такога старту я яшчэ не бачыў. Спадзяюся, Рудзі нумар 6 будзе больш удачлівая. Далёка мяне закінула ад астатніх, але дзякуй Богу, што не ў натоўп зомбі. Цікава, ці будзе сексізмам, калі я вазьму з сабой люстэрка. Перад тым, як выйсці на двор, варта знайсці, чым адбівацца ад клятых мужикоў. Ломік падыдзе. Пара наведаць крамы, імаверна, там ёсць што цікавае. Так, адна пустэча. На халеры мне залатыя гадзіннікі. Дайце пару драбавікоў і заплечнік патронаў. Я бегала палову раёна, каб знайсці што карыснае, але неяк на дарозе вось нічога проста не валяецца. Халера, мне трэба ўжо хутчэй ідзі і паспаць, інакш завалюся дзе пад кустом. Думаю, у гэтай хаце атрымаецца знайсці бяспечны ложак. Адчапіся, да дайце вы чалавеку паспаць. Блін, я зноў не магу бегчы. Всё, мне хана. Караул, дапамажыце. Тут увогуле ёсць хто-небудзь, акрамя зомбакоў. Правіла нумар 10. Вы ўсё роўна памраце. Рана ці позна. Гульня знаходзіцца ў раннім доступе, як я бачу, у нейкай сюжэтнай часткі, матывацыі на выжыванне, акрамя самога выжывання, я не знайшоў. Вядома, гэта не перашкодзіць многім з вас проста забрацца ў які горад і абрабаваць хаты, крамы, стварыць сховішча і выжываць столькі, колькі душа пажадае. Тут можна займацца будаўніцтвам, ствараць прасунутыя прадметы і шмат іншага. Але гэта ўсё ў рэжыме выжывання. Давайце яшчэ адным вокам зірнем на нешта кшталту місій, выпрабаванні. Напрыклад, з назвай «Проста не ваш дзень». Уявіце, вы паслізнуліся ў ванны, да таго прыхварэлі і добра нажэрліся. Ну і хата яшчэ гарыць. Цудоўны пачатак. Рудзі алкаш гатовы да выжывання. Оу, дык мы тут сапраўды гарым. І што рабіць? Набраць вады ў каструлю? І як потым тушыць? Ой. Ясна. Наступны. Так, мы з'явіліся тут жа, але без агню. Чыцерства нейкае. У мяне нават нічога няма, толькі трусы. Ясна, згарэў не ў хаце, а падпалены ад зомбі. Цудоўна. Трэці персанаж нават здолеў знайсці нейкі анучы апрануць, але ненадоўга. Карацей, сябры, гульня відавочна знаходзіцца ў раннім доступе, бо ў яе нібыта няма агульнай мэты, для чаго гэта ўсё. Пясочніца з кучай інструментаў. Калі проста выжыванне, то рэч па цікавасці. Вядома, некаторыя могуць занурыцца ва ўсе гэтыя паляпшэнні персанажа, вывучэнне навыкаў, стварэнне прадметаў і будаванне сховішча. Мне не хапае хоць нейкай банальнай. Недзе на поўначы ёсць база выратаваных па чутках людзей, і трэба пратрымацца 30 дзён і дайсці да іх. Было бы агонь. Магчыма, нешта распрацоўшчыкі дададуць з рэлізам. Тут ёсць тэлебачанне, радыё і па ім нешта падобнае балбочуць, але неяк не пахне сюжэткай. Не ведаю, ці існуе сярод геймераў надзея на хуткі вялікі рэліз, бо яна вісіць у такім стане, вядома, з бясконцымі выпраўленнямі, аж паўтаруся з 2013
17-го года ў Steam. І за гэты час стала шырока вядомай сярод гульцоў, хоць многія, як я, так дагэтуль яе ні разу і не чапалі. Магчыма, мой такі паверхневы агляд праекта Zomboid дапаможа вам зразумець, што гэта такое і ці варта вам паспрабаваць яе, каб самому напісаць гісторыю сваёй смерці. Цікава пачытаць вашыя каментары з вашымі ўражаннямі і дасягненнямі, а яшчэ больш цікава, што прымушае вас раз за разам у яе заходзіць, ці наадварот, пасля чаго такія спробы скончыліся. Вядома, там мільён модаў, імаверна, нашмат больш цікавых за афіцыйны праект, але ж я тут глядзеў канкрэтна на вынікі працы дэвелопераў. Ну і зразумела, што кааператыўнае выжыванне тут будзе багата цікавей. У прынцыпе, як любы кааператыў, будь для чаго. Дзякуй за прагляд, на гэтым на сёння ўсё. Запрашаю паглядзець мінулыя відэа на канале, дзе я будаваў савецкую Беларусію ў Совет Рэпаблік ці Вялікае княства Літоўскае ў Crusader Kings 3. Таксама вялікі дзякуй спонсорам з Patreon, каб далучыцца да гэтых слаўных людзей, пераходзьце па спасылцы ў апісанні, падтрымлівайце беларускую гульнявую прастору, атрымлівайце ранні доступ да ўсіх маіх наступных відэа на YouTube і цікавых эксклюзіўных ролікаў на сайце Patreon. Таксама далучайцеся да стрымоў на канале ў Twitch, усе спасылкі ў апісанні. Вялікі дзякуй і да новых сустрэч!